Евангелле паводле Марка. Езус прыйшоў на сваю бацькаўшчыну, а за ім ішлі ягоныя вучні. Калі надышоў шабат, ён пачаў навучаць у сінагозе. Многія, хто слухаў, здзіўляліся і казалі: адкуль у яго гэта і што за мудрасць дадзена яму? І як такія цуды чыняцца ягонымі рукамі? Ці ж гэта не цясляр, сын Марыі, брат Якуба, Юзафа, Юды і Сымона? Ці ж не тут сярод нас ягоныя сёстры? І абураліся на яго. А Езус сказаў ім: няма прарока без пашаны, хіба што на бацькаўшчыне яго, сярод родных яго і ў доме яго. Таму ён не мог учыніць там ніякага цуду. Толькі на некалькіх хворых усклаў рукі і аздаравіў іх, і дзівіўся іх бязвер'ю, хадзіў па навакольных вёсках і навучаў.